Друзья, всем привет! Добрейшего всем вечерочка. Значит, смотрите, сегодня у нас программа такая. Сначала мы с Володей Жигарем. Вова, привет. Приветствую. Сначала мы с Володей, что мы делаем? Мы быстренько с ним обсудим санкции, которые у нас... Сейчас, секундочку. Значит, мы обсуждаем санкции, которые ввела Украина. И после этого к нам подключится непосредственно Микола Дидок и Владимир Мацкевич, и мы с ними проговорим про наши демсилы там и так далее. Так, как там со звуком? Дайте, пожалуйста, обратную связь. Слышно ли нас? Все ли в порядке? Так, вроде со звуком все замечательно. Итак, Вова, ну вот ввел Зеленский санкции против Лукашенко. Мне интересно, много кто написал, что, блин, не прошло там и полгода, да, то есть прошло большое количество времени, и только сейчас эти санкции начали вводить и так далее. Расскажи, пожалуйста, вот что непосредственно это за санкции, что за санкции, да, и почему так долго? Ты просто написал в Фейсбуке, что это больше политические санкции. И как бы дальнейшее что будет? Ну, здесь достаточно все просто. Ситуация такая, что это действительно политические санкции, потому что до этого Украина, естественно, вводила санкции в отношении белорусских предприятий, которые работают над выполнением государственного оборонного заказа. Сейчас непосредственно уже введены санкции персональные в отношении Лукашенко, и это практически, я бы сказал, финальный разворот со стороны официального Киева по отношению к режиму Лукашенко. Не надо думать при этом всем, что это просто решение Киева, которое вот назревало, и вот оно появилось. Для того, чтобы Киев вот сделал этот разворот в конечном итоге, для того, чтобы появились санкции, как вообще экономические изначально, а потом уже непосредственно политические, велась достаточно активно последние несколько лет работа по объяснению даже таких простых на самом деле вещей для белорусов. Потому что, когда мы начинали, например, диалог с нашими украинскими партнерами, мы в конечном итоге осознали, что даже на таком базовом уровне они много чего не понимают о том, как вообще устроена Беларусь. Потому что те вопросы, которые они задавали во время там, личных встреч, во время каких-то там общения, непосредственно там было ясно, что они вообще мало что знают о ситуации в Беларуси. И для того, чтобы вот это вот сделать эту наработку, да, выстроить такой правильный фундамент объяснения того, что такое Беларусь, что вообще происходит. Там касалось вообще на самом деле всего, вплоть до кошельков режима Лукашенко. То есть объяснялось вообще все с азов. То, что, в принципе, как я уже сказал, для белорусов очевидно, понятно, и все это знают. Но для Украины это был, конечно же, такой вопрос, который они хотели закрыть. И в конечном итоге мы видим, изначально появились 2-3 пакета экономических санкций в отношении предприятий, которые участвуют в выполнении гособоронзаказа, а потом уже мы увидели политические санкции в отношении Лукашенко, и это замечательно, потому что это, фактически, это такой предфинальный разворот, то есть предфинальный пункт разворота официального Киева. У меня нешта Вова, у меня нешта з гукам непанятнае. Вось я палову цябе чую, палову цябе не чую. Але ж вот зараз пачаў чуць опять то ли запаздывае, то ли не ведаю што. Слухай, гэта ўсё понятно. А што далей будзе? Вось Украіна, яна як бы што вела Украіна санкцыі, што? Таму Лукашэнкі можа быць і неяк там да аднаго месца. Вось. Не, Саш, так дело в том, что эти санкции, безусловно, с точки зрения, там, например, давления на белорусскую экономику, это не об этом. Это политические санкции, где Киев четко уже разграничивает, что вот режим
с этой стороны демократические силы, с этой стороны, и мы делаем акцент именно на демократические силы. И это очень важно, потому что это тоже я писал в своем Фейсбуке, об этом говорил, о том, что на самом деле безопасность Украины, безопасность Европейского Союза, она лежит в плоскости, в том числе и Беларуси. Например, что будет, если будет прописано в мирном договоре, например, отсутствие российских войск на территории Беларуси. Например, будет прописано уменьшение влияния, либо выход из зоны влияния Беларуси по отношению к России. Создаст ли это безопасность для Украины? Безусловно, создаст. Создаст ли это, повысит ли это безопасность для стран НАТО, Европейского Союза? Безусловно, повысит. И поэтому мы, то есть белорусские демократические силы, совместно с Украиной можем лоббировать это. Плюс есть еще дополнительные треки, например, как привлечение Лукашенко к ответственности за военные преступления, лучше работа с точки зрения санкционного давления по отношению к белорусским предприятиям. Потому что вот из того списка, который мы опубликовали в понедельник, то есть 120 предприятий, там только, наверное, 20% предприятий находятся в санкциях Европейского Союза, США, Канады, Великобритании и так далее. То есть не существует вообще в настоящее время какого-то санкционного потолка. Это, опять-таки, нам навязывают, нам пытаются сказать, что все, есть какой-то предел, а после того, как мы уперлись в этот предел, необходимо разговаривать, но этот предел еще не достигнут. И нужно, опять-таки, подчеркнуть, что это только 120 белорусских предприятий, которые мы просто отработали за все эти годы, которые мы передали нашим партнерам информацию, о которых, в том числе Украине. И это не все предприятия. Предприятия, ты сам знаешь прекрасно, что список предприятий пополняется, и я думаю, не пройдет много времени, и мы еще выкатим очередной список белорусских предприятий. Плюс, вот как сегодня мы показали в нашем расследовании про зерно. Расследование, почекай, расследование мы трошки позднее. Ладно. То есть, понимаешь, нет никакого потолка, можно двигаться, и у нас цели и интересы, что характерно, интересы совпадают, и поэтому в движении по этому треку Украина сделала четкий уже выбор, то есть, условно, отодвинув в сторону режима Лукашенко, осознав, что он абсолютно недееспособный, недоговороспособный, и теперь с демократическими силами будет продвигать именно ту повестку, которая, в общем-то, удобна для всех, в том числе и для Беларуси. Вот ты говоришь, что потолок какой-то кто-то обозначает. Мне хотелось бы узнать, кто обозначает, каким образом, это первое. А второе, смотри, сейчас такая политика Трампа очень даже непонятная. И к чему она может привести, очень даже непонятно. То есть Келлог сейчас опять полетит к Лукашенко, опять скажет, давайте мы сейчас людей будем вытаскивать. Он список на стол и говорит, вот, пожалуйста, вот это снимайте, и тогда я выпускаю. Вот где эта красная линия, меня интересует, что можно снять американцам, на твой взгляд, что не повлияет сильно там на ту же войну в Украине, допустим, и на усиление режима непосредственно самого, и какие могут быть уступки. И кто, вот ты озвучил, что вот эти потолки выстраивает, кто этим занимается? Про потолки это, естественно, те, кто сейчас лоббирует на Западе интересы режима Лукашенко. То есть это весь этот кооператив Родина. Во-первых, они говорят о том, что, все, действительно, мы достигли какого-то санкционного потолка. Во-вторых, они постоянно утверждают, что санкции не работают, что, в общем-то, и потолок – это ложь, и что санкции не работают, это также ложь, что уже даже не может прикрыть официальный Минск, и он об этом говорит. И, естественно, это последняя мантра, это то, что санкции толкают Беларусь в лапы Кремля. И все вот это в совокупности продвигается как, давайте менять политику по отношению к Лукашенко. И в этом изменении, безусловно, присутствуют санкции как один из главных факторов, который сейчас влияет на режим, на экономику белорусскую. И если говорить про Америку, то, скажем так, мы общаемся с нашими американскими партнерами, мы довели, в общем-то, список предприятий, не список, а список санкций, которые
не критичный, и список, который, в общем-то, критичный. И в целом есть понимание, что все санкции, которые имеют прямое отношение к выполнению гособоронзаказа, никто, естественно, трогать не будет. Есть небольшое такое пул кейсов, которое может рассматриваться сейчас с точки зрения отмены санкций именно при условии того, что сейчас идет война в Украине. То есть ничего пока что, скажем так, из того, что нам известно, из того, что мы успели проговорить с нашими партнерами, ничего не будет отменяться, то, что прямо влияет на увеличение милитаризации Беларуси. При этом американские санкции – это, конечно, проблема для режима Лукашенко, особенно при продажах того или иного товара в страны дальней дуги. Однако европейские санкции также влияют очень сильно на экономику, потому что Беларусь граничит с Европейским Союзом, и отсутствие, скажем так, взаимодействие с Европой очень сильно бьет по экономике. Ну и плюс в целом, если какая-то компания находится условно в санкциях Европейского Союза, то она ровно так же токсична для условно какой-нибудь Индии там, или даже для китайских каких-то компаний. Все равно она токсична, все равно она опасна, потому что это может привести, скажем, неприятным последствиям для Китая. И с и с санкциями с США примерно то же самое. То есть, если даже что-то есть в санкциях США, но нету этого в Европейском Союзе, все равно это токсично, все равно это, скажем так, блокируется на территории Европейского Союза, и просто с этими компаниями никаких дел иметь никто не хочет. Мгм. Ну, надеюсь, конечно, что эта работа продолжится. Давай сейчас непосредственно про то расследование, которое вышло сегодня. Всем, кто будет смотреть или сейчас смотрит этот стрим, значит, на канале Белпол сегодня вышло расследование, посмотрите его. А Вова сейчас нас в курс кратенько введет. Что, Да, как там и так далее. я постараюсь максимально кратко. Все очень просто. Республика Беларусь в лице там десятка белорусских компаний занимается в разграблении оккупированных территорий Украины. И непосредственно к этому имеет отношение там львиная доля компаний, которые этим занимаются. К этому имеет отношение Наумов, бывший так называемый министр внутренних дел, генерал и тот, кто имеет прямое отношение к эскадронам смерти. И это достаточно большой массив информации мы смогли обработать. Вся эта информация, безусловно, уже была передана нашим партнерам, в том числе Украине. Сегодня, в принципе, вышел сразу же материал и в украинском сегменте Укринформ, где также об этом все очень подробно рассказывается. Но здесь, наверное, нюанс другой. Помимо этого ужаса, потому что, давайте говорить откровенно, это только то, что смогли найти мы. И я более чем уверен, что большинство белорусских предприятий, которые задействованы в создании масел или переработки, они работают с зерном с оккупированных территорий Беларуси. И все очень просто. Это приходит в Беларусь, Украины. Кто приходит, это приезжает из Украины, ставится бирочка «Зроблено в Беларуси», и дальше это продается по всему миру. Нормально ли это? Нет, это не нормально. Но, что характерно, эти компании не находятся под санкциями. И вот тут то, о чем я говорил в Фейсбуке, писал о том, что путается причинно-следственная связь. То есть нам пытаются все эти лоббисты внушить то, что сначала вводятся то есть санкции толкают Беларусь в лапы Кремля. Но это неправда. Санкции вводятся на основании документов, которые подтверждают длительное взаимоотношение той или иной компании с Россией. И только потом на основании этих документов вводятся санкции. То есть сначала есть взаимодействие, потом есть санкции, а не наоборот. И вот то, что недавно говорил Пал Палыч в интервью о том, что необходимо вводить санкции, в том числе против рапса, масел. Некоторые деятели в Фейсбуке писали, я не помню, честно скажу, не помню фамилии, но просто ленту, когда смотрел, какие-то комментарии, некоторые писали о том, что а масло-то вам уже чем не угодило. Но это же опять удар по простым белорусам. Теперь вы можете посмотреть, есть ли основания для введения. Или мы закроем глаза и скажем, что ладно, в целом, окей, нормально, пускай так будет. Нет, так делать нельзя.
Но меня в этой ситуации, я тоже читаю Facebook, много на кого подписан, почитываю так периодически. Но что тут интересно? И недавно с Александром Класковским там немножечко поспорили. Ну, во-первых, Facebook – это такая, ну, абсолютно небольшое количество людей, и это все такой тесный достаточно круг, такое информационное гетто, да. А второе, меня всегда удивляло, когда люди что-то заявляют, я вот задаю прямой вопрос, говорю, что скажите, что вам известно, ну, по санкциям, что вам известно, за что ввели, что вам известно по этим документам, что известно, как это сработало, как эти санкции сработали. В итоге ничего не известно. Говорю, ну зачем вы тогда делаете какие-то заявления, о чем-то размышляете там и так далее. Ну, ответ такой риторический, вот. А Наумов я Не, хочу Саш, напомнить. понимаешь, Саш, на секунду, ну, понимаешь, люди говорят, потому что им нужно что-то говорить. Я Ну, не против того, наверное, чтобы они писали, понятно, что в Фейсбуке, но мне важно смотреть реакции людей, и что характерно, скажем так, обычные белорусы, которые находятся в эмиграции, они меня очень приятно удивляют, потому что все вот эти закидоны про то, что а давайте мы будем разговаривать с режимом, а давайте мы вот тут будем лоббировать снятие санкций, да не все там так однозначно, все это натыкается на такую огромную стену белорусов, которые, в общем, достаточно, ну, прямолинейно объясняют людям, что они думают о этих предложениях. Но мне важно смотреть, что пишут люди, которые, ну, более-менее публичные. И когда они пишут о том, что да, а вам уже раб с чем не угодил, ну что, вообще вы хотите эту Беларусь полностью закрыть? Я не спорю, если бы ты знал, почему тот же самый Латушка, почему тот же самый Белпол говорит так, чтобы у вас на руках были документы. Но у вас этого нет. Вы принимаете решение говорить то, что вы говорите, исходя из какого-то вашего личного понимания вот мироустройства. Мы же говорим только то, что написано в документе, то, что мы можем доказать. Возьмите любую компанию из 120, которых мы опубликовали, ткните пальцем, мы назовем, мы покажем вам документ о том, что делает то или иное предприятие. И объясним там, например, если вы попадете в компанию, которая находится под санкциями, мы объясним, как санкции усложнили жизнь. Но никому это не надо, потому что если они узнают эту информацию, то, ну, тут надо будет либо очень резко менять, скажем так, направление ветра, в другую сторону поворачиваться, скажем так, либо уже, ну, в открытую лгать и говорить, что нет, все равно все неправда, все не так, и санкции нужно снимать. Поэтому эти люди, естественно, не обращаются к нам. Они не разговаривают. Ну и мы никакой инициативы в этом направлении тоже не проявляем, потому что если люди так не делают, то мы не можем им доверять и разговаривать с ними по большому счету не о чем. Я хотел бы напомнить нашим зрителям, кто такой Наумов. Он когда-то был там и участковым, такой длительный у него путь, потом он командовал одно время «Алмазом», спецподразделение «Алмаз», потом он командовал службой безопасности Лукашенко, потом стал министром. Тот самый, у которого там с коттеджем какие-то были непонятки, который в итоге уехал в Москву. Вот, он какое-то время был в Москве. Как-то так. Слушай, ну, давай мы сейчас больше перспективы. Вот идет сейчас работа. Я к чему? Вот сейчас Евросоюз хочет ввести против России санкции еще, да? А там некоторые товарищи как бы говорят, нет, мы против. Заблокировали 90 миллиардов долларов или евро там. Потом сейчас вот блокируют этот пакет и говорят, вот, пожалуйста, восстановите нам нефтепровод «Дружба», и дальше будем как-то там работать. Вот здесь перспективы какие непосредственно по Беларуси работы? Вот то, что документы появляются, то, что появляется доказательная база. Как это все продвигается? Ну, это не новость, когда Венгрия, Словакия блокируют санкционные пакеты. Есть и другие страны, которые, в общем, блокировали пакеты все предыдущие. Поэтому здесь ничего удивительного нет. Насколько нам известно, в этом санкционном пакете должны быть предприятия Беларуси, должна указываться Беларусь. Вся необходимая информация все эти месяцы передавалась. Мы неоднократно летали в Брюссель, в ИЭС, там общались, проводили брифинги, поэтому если все будет нормально, Беларусь там будет. Но это, повторюсь, это не новость.
Это не новость о том, что вот это работает в Европейском Союзе так. И это, вот опять-таки, давайте посмотрим на предприятия, которые мы опубликовали. 120 предприятий, ничего такого. Какое там количество подсанкционных? Небольшое там, до 20%. И как, вот очень часто мы тоже слышим фразы о том, что санкционное давление, ну уже куда вы давите? Куда вы давите? Да еще запаса по давлению просто мама не горюй. Очень много. То есть на самом деле серьезнейшего давления такое, которое бы вот было еще более ощутимо для режима, причем оно бы давило быстрее, то есть эффект от него был бы быстрее, его нет. И в том числе из-за того, что есть такие страны, из-за того, что вот эта вот бюрократическая машина Европейского Союза действует так медленно, когда между санкционными пакетами есть достаточно много месяцев ожидания, работы, когда есть такие страны, которые блокируют, и этот санкционный пакет перерабатывается, пытаются убедить. И в конечном итоге это не санкции США, которые вводились достаточно быстро, конкретно, системно. Здесь проблем очень много. Поэтому тоже, когда говорят о том, что мы достигли какого-то предела, мы его далеко не достигли. И представьте себе, что вот только от этого небольшого количества, все же небольшого количества вот реального масштаба, который можно было ввести санкций, Лукашенко стонет. Экономика валится, рушится. Мы постоянно показываем документы. Да и сам режим постоянно говорит о том, что вот нас тут давят из Востока, из Запада. Давайте мы тут свет будем выключать раньше. Там, и температура в квартире станет меньше. Показывают реальную статистику по количеству вакантных мест на, можно сказать, системообразующих предприятиях. А представьте себе, что вот из этих хотя бы 120 предприятий было не 20% под санкциями, а 80%. Что было бы тогда? Есть ли то, над чем можно работать? Конечно, есть. Просто, увы, так получается, что структур, которые действительно понимают важность, значимость и результативность этих действий в демократических силах не так много. Большинство просто любят говорить о чем-то и ни о чем, естественно, и при этом ничего не делать. И еще есть, конечно же, часть лоббистов, которые всячески ездят и объясняют, пытаются доказать, что санкции нужно отменять, с Лукашенко необходимо договариваться. Вот видите, 5 лет давили, как любит говорить Ковалевский, и ничему не пришли. А посмотрите, а давили ли так, как нужно было давить? И есть ли возможность давить сильнее? Безусловно, такая возможность есть. Ну и давай, наконец, уже будем прощаться, там уже другие гости нас заждались. У меня такой вопрос. Вот ты говоришь, что в белорусских демсилах таких структур, которые могли бы вот, серьезно заниматься этим вопросом, не так много. Ну и это понятно, по большому счету. А хватает ли таких структур в Евросоюзе и в Америке, которые, горят, скажем так, горят желанием этим заниматься, только вот как бы говорят, давайте. В Европейском Союзе, безусловно, есть. Хотя, если мы говорим именно о государственных органах, безусловно, мы знаем непосредственно кабинеты, куда это все заносится, но бюрократическая машина и устройство Европейского Союза, оно вот такое, что не всегда все происходит быстро. А Америка сейчас, скажем так, взяла такую очень мхатовскую паузу, да, то есть все очень серьезно зависло, и они принимают информацию, они хотя бы ее знают, они анализируют реальное положение вещей в Беларуси, они прислушиваются по некоторым моментам, но, естественно, если смотреть именно с точки зрения санкций, именно с точки зрения давления, то здесь Беларусь, давай серьезно говорить, даже Украина далеко не может продвинуть то, что хотелось бы. А это все-таки страна, где идет война, и непосредственно те или иные санкции, то или иное давление на Кремль принесло бы значительное облегчение на фронте. Но и этого нет. Что говорить уже про белорусский трек. И повторюсь, когда еще прилетают такие ребята, как мухи, да, они начинают жужжать, что не надо, нужно говорить, нужно как-то давили 5 лет, а ничего, давайте там. Это тоже, конечно, создает свои проблемы, но мы стараемся нивелировать их влияние, потому что они прилетают и говорят просто слова, которые ничем не подтверждаются даже с точки зрения режима, потому что как мигранты шли, как метеозонды летят, война, помощь режима Лукашенко в войне продолжается.
ну, то есть вообще разбиваются их слова. А мы приезжаем и показываем реальные документы, показываем и доказываем то, что вот необходимо делать вот так, вот так, вот так, для того, чтобы достигать какой-то результат. Ну, будем стараться делать все, что в наших силах, и здесь большую помощь, естественно, оказывают наши политические структуры, как офис Светланы Тихановской, ОПК и НАУ Павла Латушко. Спасибо, Вова. Ну, мы сейчас как раз вот и переключаемся к нашим двум другим гостям, где обсудим тоже и санкции, и давление, и различные течения в наших демократических силах и так далее. Вова, спасибо за то, что пришел в эфир, и до скорых встреч. Живи Спасибо. Беларусь. Живи вечно. Итак, вітаю. Как чуваць меня? Добрый вечер, добра чуваць цябе. Да, я таксама чую, добра, нормально. Так, ну, дзякуй, что долучились. Значит, ну, для наших зрителей я сразу же скажу, что вот мы троих, что нас об'ядноўвае в першую чаргу, тое, что и Микола, и Владимир, и я все добра ведаем, что такое турма номер 4 в городе Могилёве. Вось тому, что там, ну, першы там был Микола, прайшоў, ну, трошечки ў іншыя часы, а потым былі і я, і Владимир. І мы ведаем, што якія там камеры, якія там іх нумерацыі, там якое там шиза, якія там контрыкі бегаюць по прадолу там, ну і так далей. Вось все гэта мы добра ведаем. Ну, спадарства, значит, глядзіце, я прапаную зрабіць там таким чынам. Я не буду кожнаму з вас там нейкія пытанні задаваць, то бок, ну, там па чарге і так далей. Я буду задаваць просто пытанні, якія мы будзем абмяркоўваць. Просто вось ёсць, напрыклад, пытанні, і мы просто кожны мае сваю пазіцыю, па яму выскажемся, там плюсы, мінусы, нешта пашукаем. Ну, вось гэтую крупіцу пашукаем. Але ж я не філосаф, сразу кажу. Я гэты улічны гуляка. Вось, тому прапаную, давайте пачнем з таго, што вот скажите мне, напрыклад, топ-3 ці топ-5, там, ну, як вам заўгодна, палітыкаў ці палітычных структур, якія існуюць у нашых дэмсілах. У кожнага, магчыма, сваі, і мы абмяркуем гэты топ. Мікола, давайте. З каго пачынаем? Я пропоную з Владимира. Давайте з Владимира. Владимир, давайте з вас. Именно палітычныя структуры. Палітычныя структуры, не асобы, правда? Ці асобы, і структуры. Ну, про асобы не вельмі хацелася б гаварыць, бо ёсць толькі адзіная асоба, якая мае, ну, трохі унікальныя характарыстыкі, якіх няма ні ў кога іншага, таму яна патрэбна. Я уже казаў пра гэта, это Светлана Тихановская. Вось, не таму, што яна там такая, ну, я вельмі добра стаўлюся да яе і шаную, вось, але не ў гэтым справа, а ў тым, што яе сімвалічны капітал і ресурс, які яна мае, мы мусім выкарыстоўваць у наших мэтах і выкарыстоўваць напоўніцу. Ніхто іншы не мае такіх магчымасцяў. Але як палітычная фігура, ну, яна там можа быць крытыкаваная, ёю можна неяк, ну, з ёю пагаджацца ці там неяк арыентаваць, пераконваць і так далей. Што тычыцца структураў, то адзінай структурай такой я б назваў прадстаўнічы орган. На сённяшні дзень шанс стаць сапраўдным прадстаўнічым органам ёсць толькі ў каардынацыйнай радзе. На стан рэчаў на сённяшні дзень яна таковой не з'яўляецца, але мы можам яе такой зрабіць. Это ўжо наша адказнасць і наша воля. Ці мы робім гэта, ці працягваем наш звыклы бульбасрач.
Вось, так что тут такая ж, и это не офис, не НАУ, не пераходны там гэты кабінет. Гэта ўсё патрабуе рэформаў, трансфармацыі і падвядзення пад тыя функцыі, якія сёння з'яўляюцца прагматычнымі, неабходнымі. І пакуль што ніхто ніводная з гэтых структур не адпавядае патрабаванням. Я б так сказал. Ну, у меня сразу пытанне ўзніклі, ну, гэта потым. Мікола, твоя чарга. Я бы назваў 5 структур, якія, на мой погляд, ключавыя у нашай палітычнай міграцыі, у беларускім дэмакратычным руху на сёння. Гэта не, я іх буду называць не ў іерархічным парадку, а проста пералічу, так? Не ад больш важнай да менш важнай, а проста тыя, што ёсць. Першае – гэта офіс Святланы Ціханаўскай. Другое – гэта НАУ. Трэцяе – гэта Белпол. Чацвёртае – гэта полк Каліноўскага. І пятае – гэта кіберпартызаны. Ось, усе яны з'яўляюцца палітычнымі структурамі, мажліва, не з'яўляюцца яны, як бы, не маюць они палітычных амбіцый, такіх прямо заявленых, тым не менш, у нашай абстаноўцы любая структура, нават грамадскай супольнасці, яна будзе ўсё ж такі палітычнай. Я так лічу. Ну, я часткова згоден з Владимиром, что, конечно, не дрэнна было б мець добры прадстаўнічы орган, які быў бы легітымным, які прадстаўляў бы беларусаў у якасці, ну, як і ў міграцыі, так і у самой Беларусі. Адзінае, што я крыху скептычна настроены да мажлівасці таго, што мы гэты орган сапраўды зможам пабудаваць, і ён будзе інстытуцыянальна устойлівы. Таму што, мне падаецца, палітычная культура ў нас пакуль што яшчэ не такая, каб ва ўмовах таксічнасці інфармацыйнай прасторы, ва ўмовах нізкага ўзроўню палітычнай культуры, ўзроўню дыскусіі ў міграцыі і ва ўмовах моцнага супрацьстаяння КДБ пабудаваць такую устойлівую структуру. Мне падаецца, гэта шанец на гэта невялікі, але можна спрабаваць, гэта не злачынства, можна спрабаваць тушыць гэтую ідэю. Вось такой думкі. Добра, вось, ну, тады пераходзім к КР непасрэдна, таму што я там быў у 2 составах, і ў меня таксама шмат пытанняў, ну, і я ведаю, як гэта працуе там изнутры. І вось Владимир кажа, што гэта структура павінна быць... Пераб'ю одну секундочку, дадам только, што мусіў адразу сказаць, што магу памыляцца, по той причине, что я не застал КР, фактично, ее деятельность, амаль, что я об існаванні такого органу даведаўся толькі по выходе. Ось, все, прабач, что перабіў. Но, глядзіце, чаму ідзе шмат спрэчак вакол КР і чаму людзі незадаволеныя працай КР і так далей? Таму што нашы людзі, ну, як мне падаецца, я магу памыляцца, нашы людзі, ім цікава, калі нехта нешта робіць для іх тое, што яны могуць пашупаць, груба кажучы. То бок тое, што они могуць там у карман пакласці, там ці яшчэ нешта, так? А калі КР гэта такая структура, якая і сама не ведае, што яна можа, так? Ну, калі людзям кажа, што вось ёсць прадстаўнікі ў ПАРЭ, так? Ну і што, вось тым мігрантам, якія выехалі, ну ёсць прадстаўнікі, а нам-то што да гэтага ПАРЭ? Ці там нейкія заявы робяць, ці слуханне зрабілі, вось, і ну і зараз я ведаю, чаму яны кажуць, што глядзіце, якую мы вельмі важную справу зрабілі. Мы зрабілі слуханне па кейсу Верамейчыка, мы зрабілі слуханне па Ціханаўскай, там Ціханаўскую слухалі. Глядзіце, якія вось дасягненні. Але ж для беларусаў гэта можа і не дасягненні, насамрэч. Таму што, ну, шмат хто ведае, чым займаецца тая Ціханаўская, там соцсеткі працуе і так далей. Владимир, як зрабіць, каб людзей зацікавіць, каб зацікавіць іх насамрэч, якія павінны быць функцыі КР, якія павінны быць магчымасці, каб насамрэч там паўдзельнічала ў галасаванні, ну, 100 000 чалавек, напрыклад. Ну, давайте поступова, бо я ж ось пишу, выступаю, і офлайн сустракаюся з людзьмі, так званымі простымі. Я не люблю, калі людзі
іншых людзей называюць простымі, ці асабліва калі самі сябе людзі простымі называюць. Да? Чалавек — гэта істота разумная, і ён не мусіць быць простым. Ён мусіць быць сам з сабой, са сваёй воляю, рэфлексіўнасцю там, і так далей. І толькі тады можна размаўляць з людзьмі на роўных. Тут Мікола, я далучуся да двух аспектаў яго выказвання. Па-першае, што палітыка — это наша агульная справа, таму все структуры, все людзі, якія аб'ядноўваюцца ці там гуртуюцца неяк дзеля дасягнення агульных мэтаў, каб рабіць агульную справу, яны ўжо часткова палітычныя, а калі яны яшчэ далучаюцца увогуле да... Прабачце, мне трэба... Нехта з КР званіць. Я не магу зразумець, адкуль мне звоняць. Калі з КР, а не з КДБ. Все. Это не з КР, а па справах, якія сапраўды маюць да гэта адчыненне. Дык вось, калі тыя структуры грамадскія, гуманітарныя, там, медычныя, ваенныя і так далей падымаюцца да узгаднення агульных справаў з іншымі, бо ўсе мы так ці інакш звязаныя паміж сабою, там, дапамогаю, выступаем акалічнасцямі дзейнасці поспехаў адзін аднаго, то наша агульная справа ад гэтага можа пастрадаць, калі мы не ўзгадняем гэтыя рэчы. Таму это ўсё могуць быць палітычныя дзеянні, палітычныя структуры. Але гэта адбываецца толькі тады, калі людзі ўсведамляюць сваю палітычную пазіцыю. Это першая справа. Па-другое, першы чыннік, да якога я магу далучыцца ў выказванні на Міколы, другі — гэта тое, што мы сапраўды маем вельмі нізкую палітычную культуру. І гэты тэзіс тычыцца вельмі па-рознаму вось простых людзей, тых самых простых людзей у эміграцыі, бежанцаў нашых, мігрантаў, палітзэкаў і так далей, і наших палітычных лідараў, якія збіраюцца ў тых структурах, якія прагаварыў, пазначыў Мікола. І там таксама вельмі нізкая палітычная культура. У дэлегатаў ці там дэпутатаў Коордынацыйнай рады яна ўвогуле ніжэй за плінтус. І таму, калі так, то для мяне гэта значыць толькі адно. А мы на што? Тыя, хто разумее нешта пра гэтую палітычную культуру. То наш абавязак, наша місія падвышаць гэтую культуру. Трэба з людзьмі гаварыць. Вось я іду, я адказваю на любое запрашэнне, куды мяне клічуць пагаварыць з людзьмі, я іду, і адно, што я там раблю, гэта я імкнуся павысіць іх палітычную культуру. І вось паказчыкам палітычнай культуры так званых простых людзей з'яўляецца тое, што яны чакаюць ад нейкіх лідараў, ад людзей там, так скажем, заметных у інфармацыйнай прасторы, да, вось гэтай дапамогі ім непасрэдна. І вось гэтая бздура, якая убіта ў савецкую свядомасць бальшавікамі, што ўсё трэба чакаць толькі ад дзяржавы, ад вышэйшых установаў і так далей, і так далей. І калі кагосьці пакрыўдзілі, каму скардзіцца? Раней Сталіну трэба было напісаць, да? Там, потым Брежневу, зараз вось Лукашенко. Лукашенко вырашыць. Лукашенко ж не ведае, што там яго чыноўнікі робяць там і так далей, да? І ні ў каго з іншых няма там улады, каб вырашыць нашыя пытанні. Вось гэта паказчык, вось такія меркаванні, гэта паказчык катастрафічна нізкай палітычнай культуры. Не толькі палітычнай, насамрэч і сацыяльнай таксама, да? Не можа Лукашенко вылечыць хваробу.
Не можа Лукашенко прымаць рашэнні па таму уводзіць каранцін там у ковідныя часы ці не і так далей, і так далей. Ён можа выконваць рашэнне прадстаўнічых органаў і спецыялістаў. По ковіду там ці по хваробам медыкаў, по, скажем, дыпламатычных пытанняў экспертаў па міжнароднай палітыкі і так далей. Любой прадстаўнічы орган, калі ён не абапіраецца на сінктэнкі, на фабрыкі думкі, на экспертныя створаныя ім жа самім экспертныя групы нейкія, то там прадстаўнічы орган, будь то парламент ці той самы наш КС, Координацыйная рада, гэта паседжанне тых самых простых людзей, якія не разумеюць, што робяць. Зараз это так і адбываецца. Таму нам трэба ствараць па ўзору сапраўдны працуючых і доўгатэрмінова працуючых, доўгажывучых гістарычна парламентаў, наш КР. І наш КР можа быць адзіным суб'ектам міжнароднай палітыкі, і вырашаць тыя пытанні, пра якія казаў тут папярэдні ваш госць Жыгар. Бо на сённяшні дзень ён кажа, вось, мы там гаворым у Еўропе тое, Кавалеўскі гаворыць другое, Светлана гаворыць трэцяе, там і так далей, да? А чаму еўрапейцы павінны да вас прыслухоўвацца? Не, яны як ветлівыя людзі, тым больш кіруючыся устаноўкамі культурнымі, дарэчы, устаноўкамі Еўропы сённяшняй, яны вас паслухаюць. А рабіць яны будуць тое, што лічаць самі мэтазгодным і карысным. А каб мы маглі дамагацца таго, каб рабілі тое, што нам таксама карысна, мы павінны стаць міжнародным суб'ектам. І простым людзям, палітзэкам, якім не дадалі чагосьці і так далей, трэба тлумачыць менавіта гэта. Давайте патрабаваць, калі вашы інтарэсы парушаны ў чымсьці, давайте патрабаваць і дамагацца чагосьці ад тых, хто гэта робіць, чия это функцыя. А вы адразу узвальваеце адказнасць, прэтэнзіі да палітычных структураў, у якіх іншая функцыя. Яны ствараюць умовы для таго, каб гуманітарныя арганізацыі, праваабарончыя арганізацыі маглі эфектыўна працаваць. Умовы, а не самі гэта рабіць. І мяне асабліва абурае, вось я там напісаў пра Бандарука такога, які таксама сядзеў у нашай той самай чацвёртай турме ў Магілёве. І там ён паводзіў сябе, так скажем, вось. А тут увогуле. Ён атрымаў 7000 еўра. Яму там забяспечылі лячэнне. Яго пасялілі ў гатэль, спачатку не ведаю, дзе там зараз, таксама ён жыве на поўным забеспячэнні. Хто гэта зрабіў? Гэта зрабілі нейкія людзі, а ён не бачыў сярод гэтых людзей Светланы Ціханаўскай. І таму Светлана Ціханаўская мне нічога не дала, яна мне нічога не зрабіла. А што б зрабілі гэтыя людзі, калі б Светлана Ціханаўская не прапагандавала Беларусь, не адстойвала яе інтарэсы там, у вышэйшых гэтых... Яны не разумеюць проста сувязі паміж рознымі дзеяннямі. Это, сістэмнае мысленне, это, конечно, рафінаванае. Владимир, давайте мы, зараз офіс трогаць не будзем, бо зараз кажуць заказны стрым, спецыяльна, каб іх пахваліць, і так далей. Які заказны? І я, і дзедок, цалкам незалежныя людзі. У меня Франек сзади с пугой стоит и меня по шее бьет. Микола, давай ты зараз. Просто спасу нема. На самом деле... Закранули, ты его... Секунду, Микола, что я хотел бы додать на конт того, что там залежнасць, незалежнасць людзей там и так далей. Мне заўсёды было цікава, калі насамрэч, вось гэта ідзе нейкі такі вау, што вось гэтыя праплачаныя, вось гэты такія, вось гэтыя прагнулись там і так далей. І гэта кажуць пра людзей, якіх Лукашенко зламаць не мог ні пасадкамі, ні арыштамі, ні тое, што... То бок, такі ціск шоў у краіне, а зараз ты выехаў і адразу зламаўся. Вось, і
Ну такая логіка вось для мяне яна такая, то бок Ціхановская яна страшней, чым Лукашенко, яна зламала адразу вось усіх. Лукашенко І я ламаў таксама не про гэта думаў неаднаразова. У меня, ведаеш, Александр, быў такая сітуацыя на Магілёўскай, дарэчы, турме. Там вось гэты новы, ну для мяне новы начальнік быў Лаўр, і ён таксама там, калі выйшла чарговы артыкул про мяне, пакуль я сидзеў, і ён мне такой: вот, на Кресбинах кажа мне: вот, дедок, сколько вам платят за все вот это вот, что вы тут делаете? И я стою, думаю, ну, я думаю, ты дурань ці не? Это ж колькі мне мусяць плаціць, каб я вось гэта ўсё цярпеў: шыза, холод, няволю, здзекі, вот это все. Это якія мусяць быць грошы? Ні ў кого такіх грошаў няма, каб чалавека ну, как человека заахвоціць выцерпець такія здзекі. Тому, конечно, это глупство. А то, что ты говоришь, да, я вось скажу, мне пачалі пісаць, что я продаўся ужо мусіць на другі ці на трэці дзень пасля майго вызвалення. Ты уяўляеш, я яшчэ не паспеў з аўтобуса гэтага выйсці амерыканскага, а я ўжо продаўся, разумееш? І меня это так здзіўляе, а насамрэч, калі паглядзець псіхалагічна, гэта ж людзі кажуць пра сябе. Яны заўсёды, калі кідаюць такія абвінавачванні, яны гавораць пра сябе. Калі б гэтым людзям хтосьці за выказванне іхняй палітычнай пазіцыі прапанаваў бы грошы і за грошы змяняць сваю пазіцыю, канешне, яны пагадзіліся. І, канешне, яны свой погляд, свой светаўспрыяцце яны пераносяць на нас. То бок, ну, это смешна. То бок, меня, ну, сапраўды, ты кажаш такія рэчы: Губазік, там, КДБ, тебе, там, у Владимира не змог прымусіць напісаць прашэнне аб памілаванні, а вось Ціхановская з Франакам тут купілі нас за 3 ломаныя грошы. Ну, глупство, конечно. Так, Мікола, давай пра КР непасрэдна. А ты, як ты бачыш гэту структуру? Гэта першае. Па-другое, ці думаў ты пра тое, каб туды пайсці? Ці там, ну, нейкі рух пайсці там і так далей? Вось, таму што выбары ўжо там, я не ведаю, колькі там, праз 2 ці праз 3 месяцы будзе. Вось. І, ну, што ты думаеш наконт таго, што ты ведаеш пра іх і што яны рабілі? Адразу скажу, што я ведаю не шмат. Наколькі я разумею, гэта наш такі эрзац-парламент пры офісе Святланы Ціхановскай, які такі эрзац-урад у выгнанні. Ну, я б не сказаў, што ён пры офісе. Я бы так не сказаў. Хаця шмат хто кажа, што ён пры офісе, але я думаю, што не. Я маю на увазе, як мы ў любым выпадку пры адным, потому что мы в одной палітычнай прасторы. Так? Ну, прикинь, ну не при літоўскім же сейме, правда? То бок, в любым выпадку мы все як бы варимся в одним. Это не значит, что там Ціхановская командуе координаційнай рады. Это як я разумею. Ідэя добрая, і сапраўды правильно кажа Владимир, что гэта могло б дадаць нашему дэмакратычнаму руху беларускаму легітымнасці. То бок, это не просто Святлана Ціхановская, якая там 5,5 год тому, якую абралі беларусы со сваім офісам, які яна сама назначила. Гэта як бы рэгулярнае абнаўленне вось гэтай легітымнасці. Вось, і, конечно, гэтая ідэя была бы, калі б яна была рэалізавана, гэта было б не кепска. Я адное, што не пагаджуся, што это мусіць быць адзіны наш прадстаўнік на міжнароднай арэне. Чаму? Таму што міжнародная арэна, там нюанс такі, специфіка гэтай сферы такая, што мусіць прадстаўляць адзін чалавек. Не можа ехаць, ну, непажадана, каб ездзіла там процьма людзей, бо это заўсёды рознагалоссе ў меркаванні. Заўсёды мусіць быць адзін чалавек з мандатам, чыё меркаванне на міжнароднай арэне прымеркоўваецца да меркавання дэмакратычнага руху. Унутры нас можа быць мноства рознагалоссяў, спрэчак, усяго на свеце, але калі мы выходзім за межы нашага унутранага асяроддзя, меркаванне мусіць быць адно. Вось гэта то, чаму мяне таксама моцна не падабаецца. Вось гэта вось рознагалосіцца адносна тых жа санкцый, што прыязджае Святлана альбо там Владимир Жигар і кажуць: давайте санкцыі, прыязджаюць там іншыя грамадзяне, кажуць: ой, не, здымайце санкцыі, давайте дыялог. Ну, конечно, гэта б'е па нашай рэспектабельнасці, па нашай легітымнасці, калі, ну, чувакі, вы між сабой спачатку дамоўцеся, так, а потым мы ўжо з вами будзем размаўляць на роўных. Вось, ну,
Таму неяк так. Я лічу, што ідэя была бы добрая, гэта з Координацыйнай рады, але не ўпэўнены, што гэта атрымаецца так па цэлым шэрагу прычын. Я бачу, што Владимир Я нешта хоча хочу сказаць. паспрачацца. Але ж, так, зараз, Владимир, я адразу трошечки просто внесу, ну, каб было понятно, так? Калі, напрыклад, той же Белповод нешта прапануе, гэта не так адбываецца, што прыязджаеце, кажуць, абавязкова вазіце, ну, санкцыі трэба ўвадзіць. Гэта адбываецца по-іншаму трошечки, то бок перадаюцца дакументы, каб людзі самі пабачылі і ведалі, трэба гэта рабіць ці не трэба. А Белпов не можа ўплываць на санкцыйную палітыку, ну, скажем так. Вось, але можа перадаваць тыя дадзеныя, якія ёсць і якія могуць паўплываць. Да, Владимир? Ну, ведаеце, тут, напэўна, разыходжанне у нас з Міколам на тым базуецца, што я больш кансерватар, чым анархіст. Хоць некаторыя неанархісцкія погляды мне, так скажам, блізкія, але, Мікола, это не так все працуе. Координацыйная рада не павінна і не мусіць ездзіць там усім кагалам на нейкія паседжанні. Яна можа дэлегаваць і ну, перадаваць паўнамоцтвы. Калі б Светлана Тихановская ездзіла туды, куды яна ездзіць з афіцыйнай пазіцыяй і легітымна падмацаванай пазіцыяй абраных дэлегатаў, дэпутатаў Координацыйнай рады, яна б ездзіла з мандатам. Не просто як выбітная там асоба, гераіня 20-го года, гэтых выбараў, элект-прэзідэнтка там і так далей, а як маючы паўнамоцтвы прадстаўнічага органа прадстаўляць нашы інтарэсы. Тады ніхто іншы ўжо не мог бы казаць, што ён прадстаўляе беларусаў. Бо гэта была афіцыйная пазіцыя. Гэта наша пазіцыя. І вось гэта можна дамагчыся толькі праз Координацыйную раду, праз протапарламент ці эрзац-парламент, там як заўгодна. Да? І тады, хто б туды не патрапіў, па знаёмству, там па сувязях, яшчэ нейкім чынам кантрабандай дабраўся б там да самого Трампа ці там кагосьці яшчэ, да? Што б ён там не казаў, заўсёды можна удакладніць, звярнуцца да Координацыйнай рады. Гэта афіцыйная пазіцыя, гэта так думае прадстаўнічы орган, то бок тое, хто прадстаўляе беларусаў, ці не. Ну, тыя кажуць, не, вось наша думка афіцыйна выкладзена, напрыклад, Светланай Тихановскай ці любой іншай асобай з палітычных там лідараў, якою будуць выданыя такія паўнамоцтвы. Таксама як прызначэнне там выканаўчага органа, да, зняцце дублявання функцый НАУ, кабінета там ці кагосьці яшчэ і так далей. Да? А ўсе астатнія арганізацыі грамадзянскія, праваабарончыя, там вайсковыя і так далей, яны могуць дамагацца, каб праз Координацыйную раду, праз гэты протапарламент, іх пазіцыя была прызнаная афіцыйнай. Ёсць яшчэ такая тэхніка ці працэдура звяртання да палітычных структураў, якія маюць права прынимаць рашэнні. Policy paper. Мы пішам, вось што робіць зараз Байпол, напрыклад, пра што Александр казаў, это яны фактично прадстаўляюць інфармацыю, то бок policy paper. Вось мы вам кажам вось гэта, на падставе гэтага прымайце рашэнне. А хто адстойвае нашы інтарэсы ў прыняцці рашэння? Вось тыя самыя санкцыі і перамовы. Ведаеце, няма супярэчнасцяў ці антаганізму паміж санкцыямі і перамовамі. Бо санкцыі можна таксама ўводзіць праз перамовы. Вось мы там маем магчымасць і вырашылі, думаем увесці такія санкцыі. Калі вы, беларускі бок, рэжымны бок, не будзеце працягваць вось тое і тое, мы ўводзім санкцыі. Калі вы
знімеце гэтыя рэчы, ну, напрыклад, там спыніце прызначэнне там новых спачатку тэрарыстаў, экстрэмістаў і так далей, спыніце гэтую практыку. Тады мы ўстрымаемся ад ввядзення санкцый і так далей. Санкцыі працуюць не самі па сабе, а санкцыі працуюць менавіта вось у гэтым гандлі перамоў. Мы тое прапануем, вы тое, і дасягненне пэўных кампрамісаў. Ну, ці не дасягненне кампрамісаў, тады ціск. Таму тут няма супярэчнасцяў паміж гэтымі рэчамі. А чаму яно становіцца вось такім трыгерам бульбасрачу? Ну, менавіта таму, што няма экспертнай супольнасці, якая паказала, як гэта можа працаваць разам, а не толькі ў сварках і канфліктах. Вось пасварыцца, там, паканфліктаваць, падыскутаваць можна у каардынацыйнай радзе, у протапарламенце. Парламенты для таго існуюць, каб там усе спрэчкі самыя вострыя ішлі, і на падставе гэтых спрэчак выпрацоўвалася афіцыйная пазіцыя. Парламент, ад французскага слова, яго можна проста перакласці на нашу мову вельмі проста. Гаварыльня. Гаварыльня. Але ж гаварыльня не пустая, а для таго, каб прыняць рашэнні. А мы не бачым розніцы паміж бульбасрачам у соцсетках ці там на нейкай канферэнцыі, да? І спрэчкамі ў протапарламенце. Там спрэчкі павінны скончвацца афіцыйным рашэннем, кампрамісам паміж споршчыкамі спрачаючымися, да? А канферэнцыя ці вось это самае ў соцсетках, там няма канца спрэчкам. Яны таму і будуць весціся без конца і час ад часу пераходзіць на асобы, крыўдзіць адзін аднаго. Давайте у меня пытанне адразу. Ну, глядзіце, наконт спрэчак. Ось недавно было відэа, як у турэцкім парламенце там друг другу пысы чысцілі, і нічога. Правильно. Калі ў парламенце не б'юцца, да, адстойваючы там тыя ці іншыя пазіцыі, значыць, там няма сапраўднай зацікаўленасці у карысці, у радзіме і так далей. Няма такога, глядзіце, у беларускім палаце прадстаўнікоў, там все згодныя. Няма ў беларускім всенародным сходзе, там усе згодныя. І гэта не парламенты, гэта не прадстаўнічыя органы. Добра, значыць, глядзіце. Першае, што я хацеў бы дадаць. Ну, вось зараз такі час, калі вот тое, што мы размаўлялі наконт там дакументаў, абмеркаванняў і так далей. Першае, значыць, гэта насамрэч вельмі складана, таму што калі вось у Белпол, напрыклад, трапіць нейкія дакументы, яны ніколі не апублічваюцца, ідзе праца над імі. Гэта проста бяспека тых людзей, якія гэтыя дакументы перадаюць. Таму гэта немагчыма рабіць у КР, напрыклад, размаўляць, што вось ёсць гэта, а можа зробім гэта, а можа зробім то. Па-другое, гэтыя дакументы, гэта ўжо факт таго, што адбылося. Вось, а далей можа так прыйсці да таго, што проста гэтых дакументаў і не будзе больш. І ніхто не будзе ведаць, працуе гэта, не працуе. То бок гэта такая работа, яна вельмі спецыфічная. І я не лічу, што, гэта мае думкі, што КР у прынцыпе можа займацца там праблемай санкцый там і так далей. Гэта трошачкі у іх трошачкі іншая справа. Там няма спецыялістаў, якія нешта ў гэтым, скажем так, ведаюць. І самае галоўнае, што якія ведаюць, як гэта спрацавала і у якіх ёсць гэтыя дакументы, каб ацэніць гэта ўсё. Вось. Таму і праца ідзе такая, што пра гэта только потым, калі нехта там еўразвяз уже нешта вводзіць, только тады ўжо публічна кажуць, што вось вводзіць на такое прадпрыемства, на такое. Да гэтага такой размовы нігдзе ў беларускіх дэмсілах не ідзе. Бяспека. Значыць, па-другое, вось вы кажаце, што там Ціхановская едзе, і у яе ёсць на руках ужо нейкае рашэнне, якое абмяркована ў Коордынацыйнай радзе. Вось меня цікавіць, якая колькасць людзей павінна, каб прагаласавала, каб гэта была легітымнасць хоць нейкая. Калі, напрыклад, я кажу, калі прагаласуе там 1000 чалавек, і КР кажа, вось мы прыймаем рашэнне такое. А само грамадства, напрыклад, так, большасць, яна кажуць, не, а мы супраць. Таму што, я ўжо проста думаў над гэтым, ёсць структуры, якія могуць арганізаваць гэтыя выбары,
не проста арганізаваць, яны могуць свой электарат, грубо кажучы, падцягнуць под гэта, ну, под самі выбары, а астатнія плюнуць і скажуць, да нам гэта 100 лет не патрэбна. І потым, ну, я напрыклад кажу, туды прыходзіць, напрыклад, Кавалеўскі, Калеснікава там і так далей, і іх большасць, яны кажуць, не, все, мы здымаем. Но я зараз бачу і пад соцсеткам, і ад людзей, з якімі там размовы у меня там і так далей, яны кажуць, не, мы ніколі не перавернем гэту старонку, мы ніколі не даруем яму гэтага, што ён зрабіў там і так далей. Вось колькасць людзей, каб КР быў насамрэч, ну, легітымны орган, мае значэнне ці не мае. І па-другое, вось мне цікава ваше меркаванне наконт ціска. Усё ж таки мы дамагаемся таго, што зараз ось, ну, там палітвязні выходзяць так далей. Усё ж таки ціскам ці ўсё ж таки тым, што людзі прыходзяць і кажуць, давайте будзем неяк там размаўляць, там дамаўляцца і так далей. Ці і тое і другое. Мікола, давай з цябе пачнем. Пачну таксама з канца. Ну вось просто пракаментую твои слова Владимира наконт легітымнасці. Канешне, это мажлівы варыянт, што Святлана Ціхановская умоўна ці хтосьці замест яе будзе надзяляцца гэтай легітымнасцю і ад КР з гэтым мандатам ездзіць па замежжы прадстаўляць беларусаў. Але тут для мяне, як і для цябе, Александр, з'яўляецца пытанне. Легітымнасць гэта такая тонкая матэрыя, ад чым яна вымяраецца. І чыя легітымнасць болей? Святланы Ціхановскай, за якую прагаласавалі некалькі мільёнаў беларусаў, але 5,5 год таму? Ці КР, за якое прагаласавала 6 тысяч беларусаў, але учора? Пытанне, правда? Цяжка гэта вымераць, як ты это, якой лінейкай гэта памяш. Але ладно, гаворка, вернемся да санкцый. Я заўсёды з того момента, як я выйшаў, і мне там пачалі прадстаўнікі абедзвюх, умоўна кажучы, лагераў імкнуцца укласці як бы свой пункт гледжання ў галаву, я заўсёды казаў і працягваю казаць, што ў прынцыпе дыялог і ціск яны адзін аднаго не выключаюць. Трэба ціснуць і трымаць дзверы адкрытымі. Ціснуць, трымаць адкрытымі. Так заўсёды робяць. Паглядзіце нават, ну, вось тут 3 нас сабралася стрыжаных, да, згадайце, як апера робяць. Яны цябе сажаюць у ШЗА, так, а пры гэтым прыходзяць увесь час. Ну што, пагадзіўся? Ну што, можа, будзеш размаўляць? Ну што, тое самае мы як бы мусім рабіць. Рабіць ціск дзесь, але казаць, калі вы хочаце, каб ціск спыніўся, вось ясныя, зразумелыя умовы. Мы заўсёды радыя, поэтому ніхто Лукашэнку у вугал не заганяе. Зразумейце это. Это, ну, вы-то разумееце, это не вам, конечно, кажу. Вось. І таму мне падаецца, што датычна пытання палізняволеных, калі пачынаюць спекуляваць, то вот, вы хочаце, каб ціснулі далей, а вось трэба, вот, палізняволеных жа выпусцілі дзякуючы дыялогу, але давайте не ставіць телегу паперок коня. Дыялог-то адбыўся дзякуючы наяўнасці ціску, правда? Калі б не было санкцый, да каб чым бы весці дыялог. І простая логіка нам падказвае, што калі за такі аб'ём санкцый вызвалілі вот столько палітвязняў, то за такі аб'ём санкцый можна вызваліць вот столькі палітвязняў, а яшчэ лепей, яшчэ больш саступак дабіцца. Адпаведна, чым больш санкцый, чым больш ціску, тым больш у Лукашэнкі мотивации выпускать людей. Вось. І, канешне, давайте весці дыялог, але дыялог весці не абавязкова браць і яму все санкцыі з яго здымаць і здымаць все інструменты ціска. То бок гэта санкцыі і любы іншы ціск, гэта фон для дыялогу мусіць быць. Ну, вось так неяк я бачу. Добра, Владимир, вось наконт легітимнасці, так, адразу. І тое, што Мікола чым скончыў, гэта калі весці дыялог, аб чым весці дыялог і з кім весці дыялог, і хто павінен гэта рабіць? Так, але я пачну з стаўлення да таго, што ты казаў перад гэтым, пра байпол і бяспеку і пэўную секрэтнасць, да? Ведаеце, калі мы тут утворваем нейкую квазідзяржаву, бо парламент, там, выканаўчыя структуры, прэзідэнт, это ўсё, ну, так, імітацыя дзяржавы.
якую мы ствараем тут, каб уплываць на Беларусь і раптам пры адпаведных умовах просто пачаць ствараць там по ўзору таго, што мы напрацуем тут. Дык вось, дзяржава немыслімая без спецслужбаў. І адносіны паміж прадстаўнічым органам, дзе гаварільня ідзе, і спецслужбамі, у якіх ёсць бяспека, службовая тайна, сакрэтныя матэрыялы і так далей, гэта адна з такіх вельмі важных задачаў усталявання гэтых адносінаў паміж цалкам публічным органам і цалкам закрытай структурай бяспекі, спецслужбамі. І думаю, што ў свеце, не думаю, ведаю, што ў свеце напрацаваны добрыя працэдуры, механізмы усталявання такіх адносінаў. Нам таксама патрэбны свае спецслужбы і свае сілавыя нават структуры. Хай сабе полк Каліноўскага і там тыя добраахвотнікі, якія ваююць ва ўкраіне, яны ўсё ж такі не падпарадкаваныя, і напэўна і не трэба зараз рабіць, каб яны былі падпарадкаваныя камусьці там Светлане ці коордынацыйнай радзе і так далей. Там свая спецыфіка на вайне, і яны таму павінны быць узгоднены ўсе тыя дзеянні з украінскімі вайсковым кіраўніцтвам. Так што тут асобая сітуацыя. А вось свая спецслужба кшталту байполу нам вось патрэбна як ніколі. Сапраўды, толькі праз спецслужбы можна здабыць матэрыял для новага ціску на рэжым. Толькі такая спецслужба, яна своеасабліва яшчэ і фабрыка думкі. То бок яна дае матэрыял не толькі там камусьці, хай еўрапейцы вырашаюць там, да? Гэты матэрыял павінен быць у свой час прадастаўлены таксама і выканаўчым структурам, і таму ж самому КСу. Але ў якой форме? Это ўжо іншая справа, гэта справа цалкам ляжыць на адказнасці самого байполу, гэтай спецслужбы. Ну і нам яшчэ патрэбна проста бяспека, элементарная бяспека і для шараговага эмігранта, ну і тым больш для асобаў вельмі заметных і, скажем, на слуху з'яўляючыхся, да? Бо выпадак з Мельникова, так, я не пераблытаў, это без мяне был бы это конфликт. Анжеліка Мельникова. Да. Выпадак с Гаюном. Гэта ўсё недапрацоўка, наша агульная недапрацоўка па вось гэтай лініі спецслужбаў і нашых асабістых, агульных, да, сілавікоў. Так што тут пытанняў шмат. Дзе абмяркоўваць гэтыя пытанні? Владимир, глядзіце, у нас спецслужб няма, у нас ёсць аналітычныя цэнтры. У нас няма магчымасці ў Еўропе, каб нашы дэмсілы былі, вось, напрыклад, любая ініцыятыва, гэта не спецслужбы. Такіх магчымасцей няма, як у польскай паліцыі ці... Конечно. Так мы ўсе ў такіх умовах, дзе мы толькі часткова можам свае функцыі выконваць. Але ж імкнуцца да гэтага трэба і ўсведамляць. Я згоден з вами. Згоден. Давайте, я згоден. І я згоден, що гэта павінна гучаць, і тым ліку, напрыклад, я не ведаю, як гэта зрабіць, але ж гучаць гэта і абмяркоўваць гэта трэба. Але ж давайте да легітымнасці. Легітимнасць, так. Вось глядзіце, я ўжо это казаў не раз і зараз кажу. Сімвалічны капітал вельмі ненадзейная штука. Ён расцярушваецца, таяць на вачах. У нас ёсць яшчэ год, і ад сімвалічнага капіталу Ціхановскай можа не застацца нічога. Тое, што застанецца, будзе падобнае таму, што мае ў гэтым сэнсе Ілонка Сурвіла як старшыня рады ВНР. Не болей за тое. І прымаць у кабінетах высокіх, дзе яна там сёння павестку дня беларускую прасоўвае, Светлану уже больш не будуць. А калі і будуць запрашаць, то на рытуальныя мерапрыемствы кшталту вось гэтага фуршэта у прэзідэнта Польшы. І
тут сапраўды пытанне легітымнасці яно ўпіраецца ў ахват электарату, хто каго прадстаўляюць. На сённяшні дзень вось адным з крокаў па акультурванню і по падвышэнню ролі і значэння Координацыйнай рады быў сам факт прызнаных выбараў. Так, людзей, прагаласаваўшых, вельмі мала. Але вы ўсе ведаеце, што любы электарат дзеліцца на актыўную частку, якія заўсёды ходзяць на выбары і галасуюць, і тыя, якія не ходзяць ніколі на выбары. Да? І вось у нас сёння адсотак ці доля тых ці іншых у розных краінах розная, і на кожных выбарах яна розная. Таму аналітыкі, сацыолагі, палітолагі вельмі адсочваюць яўку на выбары, да? Што гэта хто з'явіўся. Але калі не ніжэй за пэўную рысу колькасць выбаршчыкаў, то яны прызнаюцца легітымнымі. І шмат якія краіны знялі увогуле вось гэтае абмежаванне. Яўка, да? Вось у Беларусі яўка павінна быць 50%. А шмат краінаў кажа, чаму 50%? Калі людзі не хочуць галасаваць, ніхто не мусіць іх гнаць туды, да, яны не галасуюць, абіраюць тыя, хто актыўна і гэтым сэнсе кемліва абірае дэпутатаў ці асобаў нейкіх на пазіцыі, на пасты, на пасады. І гэты адсотак ці доля пасіўнага электарату і актыўнага, яна можа быць розная, яна з'яўляецца паказчыкам свядомасці з аднаго боку людзей, грамадзянаў, а з другога боку астраты палітычных праблемаў. Бо яны могуць калісьці абвастрацца, і тады больш людзей ідзе галасаваць. А калісьці ўсё ідзе нармальна, так чаго парыцца, ісці галасаваць кудысьці і так далей. Наша задача падвышаць яўку і праводзіць адпаведную кампанію. Як Брексіт, дарэчы, перамог у Ангельшчыне, таму што на выбары тады прыцягнулі 3 мільёны людзей, якія раней ніколі не хадзілі галасаваць. І нам задача. Але тут ёсць, акрамя, агітацыі за яўку, тут ёсць некалькі тэхнічных праблемаў. Напрыклад, як быць з людзьмі мінулых хваляў эміграцыі, якія ўжо страцілі беларускае грамадзянства і сталі грамадзянамі Канады, Нямецчыны, каго заўгодна. Да? Зараз у Літве таксама ж людзі імкнуцца атрымаць грамадзянства літоўскае, калі ёсць на гэта падставы, бо страцілі беларускае, уже не могуць яго вярнуць з нагоды таго, што робіць МЗС, зачыняючы консульствы і увогуле не даючы ніякіх даведак людзям. Да? Як быць з імі, як іх заахвоціць галасаваць? А ў іх ёсць актыўнасць. І мне учора якраз размаўляў з канадскай дыаспорай, а там большасць людзей з 90-х гадоў з'ехаўшых і так далей не маюць ужо беларускага грамадзянства, таму не могуць прыняць удзел у галасаванні ў Координацыйную раду. Тут я буду імкнуцца размаўляць з выбаркамам Координацыйнай рады, з тымі, хто забяспечвае электронныя працэдуры гэтага галасавання, каб можна было гэта вырашыць праблему. І самае простае рашэнне гэта набыццё гэтых новых пашпартоў. Хоць праз іх можна было б галасаваць, і так далей. Да? І тут яшчэ шэраг тэхнічных праблем, якія трэба вырашаць. Владимир, давайте мы уже тэхнічныя не будзем чытаць. А колькі трэба людзей? Я думаю, калі будзе трохі болей за 6 тысяч чалавек, больш, чым мінулым разам, то ўжо добра. А калі будзе 100, напрыклад, ці 200 чалавек? Тады не варта. Конечно, не варта дзеля 100 выбаршчыкаў, відавочна, не варта зацяваць гэтую штуку. І тады я кажу, калі мы хочам, каб гэта адбылося, мы можам нічога не рабіць, а просто чакаць, прыйдзе, не прыйдзе, што будзе і так далей. Это палітолагі, каментатары, Карбалевіч, Шрайбман могуць такім чынам да гэтага ставіцца. А людзі з актыўнай палітычнай пазіцыяй павінны казаць,
або мы забяспечваем яўку і намагаемся, каб яе пашырыць, або пакідаем все, што ёсць, і тады ад Светланы Ціхановскай і ад нашай палітычнай апазіцыі на канец 2026 года нічога не застанецца. Мы нават не будем тым, што заяўляе сабой Рада БНР. Тому трэба добра я не ведаю, потому что... Ну, глядзіце, Владимир, тут я не ведаю, я не магу, я прадугледжваць, што будзе далей, таму што, напрыклад, уже прайшоў нейкі час, і вось только зараз пачались выстраивацца нейкія стасункі з тым же Зеленскім. Столькі часу прайшло. Ну, пабачым. Усё, што будзе наперадзе, пабачым. Вось меня зараз такое пытанне больш цікавіць. Шмат хто з беларусаў, і таксама тут у каментарах ёсць, кажуць, паслухайце, усе мы калісьці ставілі перад сабой задачу, каб вярнуцца ў Беларусь. Каб вярнуцца ў Беларусь, каб строіць дэмакратычную, добрую краіну там для жыцця там і так далей, і так далей. Якія структуры павінны гэтым займацца? Магчыма ли нам займацца гэтым зараз? Вось, і якраз да таго пытання, вось вайсковыя, напрыклад, адзінкі. То бок, як змяніць гэта все, вось гэтае становішча, і мы яшчэ не раз па пытанню, з кім размаўляць. То бок, вось калі кажуць пра перамовы, з кім? З Лукашенко, з яго чыноўнікамі, аб чым і каму размаўляць? Можа такім чынам вярнуцца ў Беларусь? Напрыклад, тое, што Калеснікава кажа пра нейкую там нармальнасць. Можа гэта там, грубо кажучы, недзе там снайпера, як калісьці казалі. То бок вашы вось меркаванні. Мікола, давайце пачнем. Па-першае, трэба пакінуць гэтай ілюзіі, што хтосьці пры Лукашэнкі вернецца ў Беларусь. Калі яны ў кагосьці ёсць, то трэба з гэтымі ілюзіямі развітацца. То бок ты яго абяцанкам, Мікола, то бок калі ён нешта паабяцае, ты не вельмі-то і паверыш, так? Канешне. Так, вернуцца, я маю на ўвазе пераважную большасць мігрантаў, нашых людзей з палітычнай пазіцыі. Канешне, я не кажу зараз пра тых, хто раскаяўся, напісаў там у гэтую камісію, прыехаў, дал яшчэ 100-500 інтэрв'ю БТ, і тое нават гэта я цябе не гарантую, што цябе не пасадзяць. Такім людзям, як Калеснікава, Бабарыка, самой сабой, я думаю, яго і няма гэтых ілюзій. І вось все, хто побач з ёй, займаюць з ёй разам такую, так сказаць, неабгрунтавана ідэалістычную пазіцыю, што вось мы зараз пойдзем з ім на дыялог, і ён все адкатае назад. Не будзе гэта. Пры Лукашэнке вяртанне назад беларускай грацыі не будзе. Адпаведна, наше пытанне, як нам змяніць палітычны рэжым у Беларусі. Толькі так его трэба ставіць. Это не зусім правильно, як нам вярнуцца. Давайте глядзець у коры. Змяняць палітычны рэжым. У меня няма хто, і ты спытаўся, хто гэтым мусіць займацца. Гэта агульная справа. На гэтую справу мусіць працаваць все. Паасобку мы гэтай мэты не дасягнем. Ані Ціхановская, ні Белпол, ні кіберпартызаны. Все разам, все чальцы дыяспары, хто хоча вярнуцца, мусяць на гэта працаваць, ахвяраваць сваім часам, грашыма і высілкамі. Я лічу, многія кажуць, што вось, мы тут у міграцыі нічога не можам зрабіць, мы тут чахнем, сохнем з года ў год, а я лічу, што зараз наадварот, Бог нам даў унікальны час дзейнічаць і рабіць тыя рэчы, якія ў Беларусі мы не маглі рабіць. То бок, да прыкладу, рабіць якасныя СМІ мы можам толькі тут. Все шляхі адкрытыя, толькі рабі, толькі працуй. Акумуляваць фінансавы рэсурс мы можам толькі тут. Беларусі гэта не могуць рабіць пратэстоўцы. Калі ласка, берыце, збірайце грошы на любыя мэты. І, канешне, толькі тут мы можам акумуляваць сілавы вайсковы рэсурс, і я не ведаю, як канкрэтна будзе адбывацца вызваленне Беларусі, але я не выключаю, што настане час, калі ўсёй нашай дыяспары трэба будзе, аб'яднаўшы всем гэтым структурам, якія я пералічыў, трэба будзе, аб'яднаўшы высілкі, працаваць разам на наша вайсковае крыло. Гэты варыянт не выключаны, я не сказаў бы, што я б яго хацеў, але да яго трэба рыхтавацца. Менавіта таму дзяржава і КДБ удзяляюць разбурэнню менавіта вайсковага крыла палка Каліновскага такую вялікую увагу. Яны такую самую увагу удзяляюць яшчэ
дэлегітымізацыі Святланы Ціхановскай і разбурэнню даверу сацыяльных сувязяў між самой унутры самой дыяспоры. Вось я б сказал, гэта 3 напрамкі галоўных працы спецслужбістаў. Но з палком Каліновска менш могуць зрабіць, таму што ён у складзе ВСУ і там працуюць себе, робяць сваю справу, туды ручкі каротенькія дацягнуцца. А вось дыскрэдытаваць палітычных лідараў — это тое, што яны умеюць, могуць, і часам, дзякуючы нізкай палітычнай культуры, тупасці асобных беларусаў, а кожнаму тупому чалавеку, кожнаму недаразвітаму чалавеку зараз дадзена не толькі што голас, але яшчэ і платформа, это сацыяльныя сеткі, так? Дзякуючы такім людзям, маргіналам, гэтыя галаса чуваць. Ось. І некаторыя іхнія спецаперацыі і псошкі, як зараз кажуць, КДБшныя яны спрацоўваюць. Таму, вяртаючыся назад, як ўсяго гэтага дасягнуць, я думаю, што нам трэба вось гэты час прысвяціць такім рэчам, як умацаванне даверу між сабой, умацаванне сацыяльных сувязяў, выкараненне усялякіх сварак, я не кажу крытыкі і спрэчак, гэта будзе, это мусіць быць, у нас дэмакратыя, у нас не лукашызм, выкараненню сварак і канфліктаў, якія перашкаджаюць агульнай справе, умацаванню сімвалічнага аўтарытэта нашых лідараў. Я тут не згоден з Владимиром Мацкевичем, что то ён памяншаецца з гадамі. Там у Ціхановскай к концу 26-го года ён уже растае як айсберг у цёплых водах Атлантычнага акіяну. Не, мне так не падаецца. Ось. І акумуляцыі ресурса арганізацыйнага, фінансавага, і быць гатовымі гэты ресурс выкарыстаць у тым ліку і на падтрымку, на стварэнне нашага сілавога крыла, бо я думаю, 26-27 год у нашым рэгіёне могуць прынесці самыя розныя развіцці падзеяў. Ну, Владимир, мне вось цікава вас паслухаць, але я тут бы хацеў яшчэ дадаць, вось і каментар тут ёсць. А што будзе, калі, пра гэта кажуць шмат хто ў Еўропе, са спецслужбаў, з разведкі, што Пуцін рыхтуецца да нападу на Еўропу. І гэта скідаваць ніяк нельга. Вось таму ж і ведае дакументы, па якіх можна пабачыць, як на сённяшні момант у Расіі прадпрыемства па вырабу зброі рознай і так далей, яны растуць. То бок гэта ўжо бачна, што накіравана не супраць Украіны. Там стока не патрэбна. Вось. Так вось, у гэтым жа пытанні ва ўсім яшчэ давайте дададзім, а што будзе, калі насамрэч з Беларусі будзе напад, напрыклад, на тую же Літву, напрыклад. Владимир. Тут, ведаеце, да бабкі хадзіць ці там у астролагаў пытацца, што будзе, не варта, да? Не, я трошачкі не пра гэта, Владимир, я трошачкі не пра гэта, Владимир. А я не пра гэта, я проста з гэтага пачаў. Я пра тое, што трэба ли нам наконт вайсковых вось адзінак і так далей у гэтым прыкладу таксама думаць на будучыню? Конечно, бо тут же ж праблема зараз ўсёй сусветнай палітычнай супольнасці, да, людзей, якія, структураў, якія сёння вырашаюць праблемы геапалітычныя, там, ваенныя і так далей. У іх такая праблема паўстае, што пацук, які загнаны ў кут, в угол, можа парваць значна больш драпежніка, чым ён сам. Ён гатовы зрабіць там все, што заўгодна, бо ён загнаны в угол. Дык вось і Трамп, і Еўразвяз, і генералы, і НАТО на сённяшні дзень баяцца вось такой рэчы, што калі яны загоняць Пуціна у кут, ён будзе вось гэты раз'юшаны пацук, і пацук, у якога палец на чырвонай кнопцы ядзернага чемаданчыка, ядзернай валізкі. І гэта небяспека для ўсяго свету. Вось. А потым ужо меншыя небяспекі, калі ўсё ж такі не вытрымаць баланс
паміж супрацьстаяннем свету і агрэсара России, да, то Россия можа пайсці, ну, уже не на ядерный там напад, а на меншыя нейкія агрэсіўныя дзеянні, ну, так, тактычна дасягаючы перавагаў у вайне, якая яны ўжо вядзе. І сапраўды можа быць напад на Літву, можа быць напад на Латвію, якая для іх заўсёды з'яўлялася, ну, такім прыкладам, дзе прыціскаюць рускіх нібыта, да, нават болей, чым ва ўкраіне бандераўцы там. А чаму б не пайсці на Літву з Беларусі, бо ну, не санклаўушка Ленінградскай вобласці, бо Расія сама не мае непасрэднай граніцы мяжы з Літвою, то бок гэта можа быць менавіта праз Беларусь. І гэта вялікая небяспека, і скідваць яе з разліку ніяк нельга. Да? І таму, ну што, трэба это ўсё не проста ўлічваць, а рыхтавацца да гэтага. І рыхтавацца, конечно, не цывільным тым самым ваярам з канапы, абмяркоўваючы ваенныя стратэгіі, а сапраўды вырашаць гэта, ну, праз спецыялістамі вайсковымі і НАТО таксама і так далей. Не дарма ж вось шмат якія краіны перайшлі на тое, каб міністрамі абароны былі цывільныя людзі, штатскія, а вось ужо генералы, яны рабілі сваю працу і не змешвалі адно з адным. Ось так і тут у нас трэба палітычна ставіць пытанне пра падрыхтоўку да гэтага, і гэта тычыцца першую чаргу павялічэння ваенных бюджэтаў. А вось, а як гэта рабіць, якую зброю рыхтаваць, якія вучэнні правадзіць, і якія там, не ведаю, перашкоды, загароды рабіць на мяжы найбольш верагоднага нападу гэтага альянсу агрэсараў России и Беларуси. Это уже пытанне асобнае. Владимир, ну вось давайте звернемся, не адказалі еще на пытанне наконт перамоў, хто з кім, ці верыце вы? Ну, Лукашенко там наабяцаць можа што заўгодна. Ці верыце вы яму? Давайте. Ну вот глядзіце, я это пачынаў казаць яшчэ задоўга, там до 10-го года нават і так далей, да? Памылка ўсіх тых, хто вядзе перамовы з беларускім бокам, нават пра невялічкія інвестыцыі, да? Яны імкнуцца дамаўляцца нібыта з кампетэнтнымі асобамі, не з Лукашенко. Ну, если яны кажуць, а мы дамовіліся там з старшынёй райвыканкама, да, што вось мы на іх зямле там пабудуем штосьці і так далей. Яны пачынаюць укладаць грошы, а потым іх кідаюць. Ну, шмат вядома гэтых прыкладаў, калі беларускі бок кідаў інвестараў. А чаму? Таму што ў Беларусі нема ось той вертыкалі, якая выбудавана, нема нікога, хто валодае нейкай уладаю, да, аўтаномнай. Усе падпарадкаваны адной фігуры на вяршыні гэтай вертыкалі. Таму Лукашенко можа адмяніць рашэнне любога чалавека, нават канстытуцыйнага суддзі, вярхоўнага суддзі там і так далей. Да? І менавіта ён вырашыў мяне з дзядком адпусціць. А это ж не суд вырашыў. Да? У нас няма ніякіх пастановаў. А здаецца, паўнамоцтвы на тое, каб нас выпускаць там і так далей, ёсць у іншых. Ні з кім, акрамя Лукашенка, весці перамовы, ну, увогуле слухаць нікаго не варта. А Лукашенко не пойдзе на гэта на сённяшні дзень. Таму пакуль што гэта толькі могуць быць кансультацыі, не перамовы, а кансультацыі. Это іншая справа. Тады можна з Рэжанковым кансультавацца, не ведаю, з Эйсман, там, з кім загодна. Да? Але это кансультацыя, а не перамовы. Сапраўдныя перамовы, гандаль, можа быць толькі з Лукашенко. І тут, ну, давайте, тут шмат чыннікаў, я не лічу іх на сённяшні дзень вельмі актуальнымі, я б сказаў так. І перамовы гэта могуць быць толькі пра тое, што ён сыходзіць. І едзе ў Эміраты, у Казахстан, да сваіх сябраў там. Ён прымаў беглых прэзідэнтаў у сваёй краіне, з Кыргызстану, напрыклад. Так і вось пра гэта могуць быць перамовы. Але да гэтых перамоваў яшчэ трэба дайсці. Мой клопат, і вот пра што я вельмі заклапочаны, да? Это каб гэтыя перамовы ні ў якім разе не былі без нас. Вось што самае небяспечнае.
Калі пачне дабаўляцца напрямую Трамп з Лукашенко, так, ён штосьці пагандлюецца, можа быць, яшчэ партыю выпусціць там і так далей, але яны будуць дамаўляцца пра сваё, а не пра нашы інтарэсы. Каб гэта было абавязкова і таму нам патрэбна вось гэта легітымная афіцыйная пазіцыя прадстаўнічая. Не хочаце так, як я прапаную, ну, прапануйце іншы варыянт. Але калі у нас гэтага не будзе, ну не паклічуць же Івонку Сурвілу на гэтыя перамовы, правда? Ось. А калі гэтага не будзе, ну тады все будзе без нас і не на нашу карысць. Ну, давайте будем потрошечку сканчивать. У меня ось еще такое пытанне, ось напрыканец. Глядзіце, шмат хто из наших, ну, я не ведаю, палітычных актывістаў ці... Ну, ось я, Владимир, просто слухаў ваш... як вы з Вадзімом Пракоп'евым размаўлялі, там пытанні друг другу задавалі. І шмат чаго ёсць не толькі ў яго, шмат у каго ёсць, што вось Франак вінават у гэтым, Ціхановская вінавата ў гэтым, а нам тут вось зачынілі, а нам тут вот перакрылі кісларод і так далей. І меня такое, ну, такое адчуванне, што то бок то ли такі офіс моцны, што яны могуць усё перакрыць, усё зачыніць, усё гэта самае. Ці нашы палітыкі такія слабыя, што яны не могуць нічаго свайго супрацьстаяць, ім абавязкова патрэбна, каб гэта прапіхівала Ціхановская. Што на гэты конт скажаце? Ну, я падтрымаю просто ваше пытанне. Ну, так яно і ёсць. Вось гэтыя безглуздыя наезды на Франака, ну, это тое самае, што вось Мікола абмяркоўваў пра тое, што нас лічаць там падкупнымі, там, да, што вось нас купіў там офіс, Франак там і так далей, да. Это тое самае, ну, іншы бок, што вінаваціць Франака ў тым, што ён такі ўсемагутны і можа там дзесьці перакрыць, кагосьці купіць там і так далей. Гэта ўсё плёткі і фантазіі людзей, якія не хочуць разбірацца. Ну, што зробіш? А што тычыцца Пракоп'ева, калі ён гэта кажа, ну, ён трохі вядзе палітычную гульню сваю, а палітычная гульня, яна вельмі, ну, часта скотваецца да пошука ворагу, там, персаналізацыі зла, да, тады гэта падаецца, што так прасцей патлумачыць электарату, так нас хутчэй поймуць, зразумеюць. Ну, гэта глупства, і гэта, ну, мне падаецца, недарэчная палітыка. Шчырасць лепшая палітыка, да, а не вось гэты пошук вінаватых. Вось за што я вельмі паважаю Міколу, да, хоць мы шмат у чым не згодныя, але это мы можам абмеркаваць і прыватна, і публічна, там, да, пагадзіцца ці разысціся і так далей, але тое, што ён шчыра гаворыць і не шукае вінаватых. Не шукае вінаватых. Я не бачу, чым вінават больш за іншых Франак Вечорка. Ну, памылкі рабіў, конечно, рабіў. А хто не робіць памылак? Хто не дзейнічае, той не робіць памылак. Так што так і тут. Да? Злачынстваў за ім я не бачу. Доказаў там яго карупцыйных нейкіх там махлярства я таксама не ведаю. Ну і так далей. Да? Таму вінаваціць яго ні ў чым я не магу. Я магу пераконваць яго, ці змагацца з ім за тое, каб прыняць той ці іншы шлях далейшага развіцця. Гэта іншая справа. А пошук вінаватых, хай сабе гэтым займаюцца вось дыктатары. Ім вельмі карысна жыць у атачэнні ворагаў, бо так лягчэй трымаць там свой народ у падпарадкаванні. Мікола, што ты дадай вось па гэтаму пытанню? Як ты вось гэта бачыш? Таму што я ведаю, што ты адсочваеш соцсеткі ўсе, там бачыш, што, дзе, і мы з табой гэта час парой абмяркоўваем. Як і з Владимиром, насамрэч. Слушна сказал Владимир у самым пачатку свайго стрыма, што гэта персаналізацыя ворагаў, гэта яшчэ і паказчык нізкай палітычнай культуры. У Беларусі гэтыя людзі персаналізавалі свайго бацьку, які прыйдзе і разруліць ім усе пытанні, а тут яны персаналізуюць Ціхановскую. А калі Ціхановская не можа разруліць усе іхнія пытанні, іх ашчаслівіць, вернуць іх у Беларусь, даць ім, не ведаю, па $100 000 кожнаму, яна у іх, як любы псіхолог вам скажа,
пасля ідэалізацыі хутка наступае расчараванне, а потым і ненавісць. Вось гэта людзі нізкай палітычнай культуры, яны не разумеюць, як можа быць паўтаны, як можа не ўвесь свет чорна-белы, яны не разумеюць, як разумны, адказны чалавек можа ўсё роўна рабіць памылкі, і ад гэтага ён не перастае быць менш разумным і адказным. Вось. Ну і ўсё гэта, нагадаю яшчэ раз, вельмі актыўна падаграюць спецслужбы. Працуюць боты, працуюць агентура, зенонаўская словечка, наконт таго, каб разбураць давер у нашых лідараў, тому што у адсутнасць лідараў не будзе і руханіны, на жаль. Ось. Як толькі адкрывае хтосьці рот, як толькі хтосьці робіцца актыўны, адразу на яго пачынае ліцца бруд вялікай колькасці. Ну а што датычна Франака, і, ну, ведаеце, як чалавек, які ўжо 23 гады у палітычным варушняку, я магу сказаць, што такога не бывае, каб чалавек за доўгі час зрабіў ніякіх памылак. А тыя людзі, якія толькі сядзяць, вышукваюць і тычуць пальцам, а ты то, а ты это, повесили там на этот офис и Гаюна, и что там еще, и ЧКБ повесили, все провалы повесили на офис. Так? То же самое, как в Беларуси, усе народ такі, які не разбираецца ў палітыцы, ўсё то, што кепскае і добрае, ўсё прыпісвае Лукашэнке, хаця это толькі часткова правда. Тое самае ў нас, то бок людзі ўсё прыпісваюць Ціхановскай і яе офісу. Вось. І таму, калі ты дзейнічаеш, ты ў любым выпадку будзеш рабіць памылкі, і ў гэтым няма нічога страшнага. Канешне, мусіць быць адказнасць, мусіць быць крытыка, але трэба разумець, што мы зараз у такім становішчы, дзе мы не можам дазволіць сабе, каб крытыка пераходзіла ў хейт, каб крытыка пераходзіла ў цкаванне. Мы не можам дазволіць себе будь-якога кэнсела грамадскіх дзеячаў, таму што у нас людзей на пералік вельмі мала. Хіба толькі ў самым ужо з крайнім случаем нейкіх прям увогуле пашварных выпадках. Ось, то бок мы не можам дазволіць сябе адварочвацца адзін ад аднаго, перастаць адзін з адным размаўляць, таму што, яшчэ раз паўтаруся, нас мала, а людзей з досведам палітычнай барацьбы, а людзей рашучых, людзей праверных яшчэ меней. Трэба адзін аднаго берагчы. Праз канфлікты, праз все, што заўгодна, праз спрэчкі, вучыцца адзін з адным дамаўляцца, трымацца адзін аднаго. Гэта наша Беларусь, гэта мы, іншых беларусаў у нас няма, таму толькі ўмацоўваць давер і ўмацоўваць здольнасць чуць адзін аднаго. Дзякуй, Мікола, вельмі слушна ты ўсё гэта сказаў. Вось, і просты прыклад. Ну, я себе не лічу там вялікім палітыкам, тым больш філосафам і так далей, але ж мы сёння, ці анархістам, але ж мы сёння сабраліся, абмеркавалі розныя пытанні, з чымсьці там хтосьці згодзін, з чымсьці не згодзін, але ж вось гэта якраз і ёсць паказчык таго, што трэба збірацца, трэба нешта абмяркоўваць, трэба знаходзіць вось гэтыя вось кропачкі, як я казаў у пачатку стрыма. Таму вялікі дзякуй за тое, што далучылись. Калі будзе магчымасць і так далей, буду вас приглашаць таксама па розных пытаннях. Вось, вялікі дзякуй вам ад усіх гледачоў у тым чыне, і жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй, што паклікаў. Дзякуй. Да пабачэння.